Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Распачынаем нашы выпамінкі і ў асаблівы спосаб молімся падчас гэтай актавы за ўсіх памерлых, даручаем іх Божай міласэрнасці, просячы, каб добры Бог адарыў іх жыццём вечным у небе. І выпамінкі будуць спалучаныя з малітвай Коронкі да Божага Міласэрдзя. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie. Wierzę w Boga Ojca, Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, się z Maryi Panny, umęczon pod Ponskim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzeben, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, świętych obcowań, grzechów odpuszczenia, ciała zmartwychwstania. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. I można teraz usiąść i wysłuchać imiona i nazwiska swoich zmarłych. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodziny Taloczka, Snigir, Лянго, Белогривые, Семеняко, Слапик, Гордейчик, Кучинский Алексей, Климович Валентина, Семашко Инна, Кузьма Елена. За змарлых з родини Брейво, Ян, Ян, Анна, Михаліна, Станіслав, Гануефа, з родини Гецевич, Зигмунд, Юзефа, Франтішек, з родини Муліца, Юзефа, Станіслав, Сарело Петр, за души в чистцю терпенцы и дети ненароdzone, за змарлых з родини Михневич, Чеслав, Мария, Адольф, Гануефа, Вера, Дагліс, Рафаил, София, Бронислав, Станислава, Шумято, Аделія, Гусейнов, Виктор. За змарлых Місюра Генрих Франц, Станіслава, Селіла Олександр і Анна. За змарлых з родини Голубовських, Єрмолаєвих, Федор Синевич. За змарлых з родини Місюкевич, Аліна, Вероніка, Михаїл, Бурий, Казимир, Станіслава, Кенць, Хелена. За змарлых Міцюкевич, Вікенцій, Броніслава, Ян, Леокадія, Рум, Юзеф, Філомена, Данута, Кашира Николай, Янковский Михаил, за змарлых з родини Семашко, Інна, Анна, Юзеф з родини Цвікович, Ганна, Станіслав, Станіслав з родини Каспарович, Данута, Вацлав, Валерій, з родини Кіман, Іван, Галина, Олександр, за родину Ейсмонт, Броніслав, Олег, за змарлых Запаненок Броніслава, Запаненок Генрих, Ільдефонс, Дікевич Марія, за змарлых з родини Пецюк, Юзефа, Леокадія, Іван, Іван, Галіна, за змарлых Ришард, Гануефа, Анна, Іван, Євгеній, Пазняк, Фелікс, Пальміра, Ромуальд, Ромуальд, Рибарчик, Анна, Франц з родини Шот, Євгеній, Тамара, Василій, Вера, Герасименко, Василій, Екатерина з родини Забіла, Геннадій Караневич, Павел Тимофеев, Олександр Кокарев, Ефросинья Башмакова, Марина Кучинская, за змарлых з родини Янель, Стефан, Сабіна, Томаш, Анна з родини Циронок, Антон, Яніна, Невера Ядвіга з родини Разладович, Станіслав, Юзефа, Казимир. За змарлых Шурмі, Юзефа, Людвиг, Марчук Анна, Ян, Тадэуш, Бальцэвіч Яніна, Марцінкевіч Анатолій, wszystkich zmarłych z tych rodzin, z rodziny Rudziewicz, za dzieci nienarodzone, z rodziny Szlawieniec, Alfreda, Tadeusz, Stanisława, Cichowicz, Antonina, Paweł, Wacław, za zmarłego księdza kanonika Józefa Hańczyca, księdza prelata Antoniego Bańkowskiego, Józef, Jadwiga, Michał, Józef, Zofia, Julian, Anna, wszystkich zmarłych z rodziny Grygorowicz, Dudzickich, Kazak, Rutkowskich, Czesław, Anna, Kazimierz, Galena i wszystkich zmarłych z rodziny Kondratowicz, Julian, Maria, wszystkich zmarłych z rodziny Stankiewicz, Wilhelm, Małgorzata, Czesław, Elżbieta, wszystkich zmarłych z rodziny Ulanowskich, Walerian, Galina, Kuzmicki, Stanisław, Adelia z rodziny Mackiewicz. За zmarłych Ludwik, Gebień, za zmarłych z rodziny Gebień, Wieremiejka, Michałowicz, Rudzik i Trusowych. За zmarłych z rodziny Podasowik Stanisław, Podasowik Karolina, Ровба Болеслав, Józefa, Podasowik Filomena, Krawil Zenon, Wanda, wszystkich zmarłych z tych rodzin, za zmarłych z rodziny Lebieckich, Konstancin, Stanisława, Janina, Fabian, Walerii, Alona, Trajniel, Иосиф, Аделя, Иван, Цигель, Юзов, Ядвига, Кисляк, Алексей, Шмыгин, Марыля, Теофилия, Уласовские, Фелиция и Иван, за zmarłego Lipskiego Piotra, za zmarłych z rodziny Siemak, Edmund, Rudy, Galina, Mieczysław, Władysława, wszystkich zmarłych z rodziny Rudych, Takmienko Svetlana, Яцунские, Эва, Антоний и Юзефа. За zmarłych z rodziny Лобашинских, Александр, Леонид, Анна, Михаил, Остапец, Станислав, Филомена, Альбина, Анна. Zmarłych Бычковский, Дмитрий, Ян, Станислав, Ванда, Ян, Богуш, Хелена, Мечислав, Тадеуш, Рулько, Иосиф, Белей, Галина. Zmarłych z rodziny Кропа, Антон, Мария, Франц, Анастазий, rodzina Соловей, Николай, Генефа, Максим, Галина, rodzina Слиш, Ирина, Владислав, rodzina Бондар, Фаина и Алексей. За zmarłych z rodziny Лапко, Генрих, Юрий, Вацлав, Леокадия, Капцевич, Ганна, Чеслав, Иван, Юзеф, Марин, Гиль, Ганна, Людвиг, Бернарда, Жалтовы, Анатолий, Альбина, Семак, Антон, Хелена, Куклис, Антон, Анна, Вильчевский, Бронислав, Клименковы, Петр, Татьяна, Сергей, Юрий, Анатолий, Света, Александр, Вера, Харалец, Ирена, Виталий, Игорь, Нефедова, Ирена, Родина Зайко, Алексей, Леонид, Мария, Бубен, Стефан, Жаромский, Тадеуш, Вацлав, Владимир, Виктор, Жаромская Нина, Климович, Станислава, Набродская Ирина, Гринюк, Ольга. За zmarłych z rodziny Żamojta, Józef, Jadwiga, Stanisław, Iwan, Olga, Galina, Czesław, Kiżuk, Wacław, Malwina, Edmund, Ryszard, Galina, Andrzej, Gorbacz, Wacław. Z rodziny Dagiel, Romanowskich, Iwódź, Misura, Mogilnickich, Pucilo, Żuk, Ziulkowskich i Buklarewicz. За zmarłych z rodziny Akawickich, Maria, Wiktor, Piotr, z rodziny Miksza, Józef, Józef, z rodziny Żamojta, Jadwiga, Józef, z rodziny Kinżuk, Мальвіна і Вацлав. За zmarłych z rodziny Каладзінські, Чеслав, Казимир, Марія, родина Веребей, Станіслав, Леокадия, Ванда, Юзеф, Стефанія, Казимир, Іванцевич, Ян і Зофія, Анацька, Михаил і Надежда. За zmarłych z rodziny Янчи, Русецкая, Овсейко, Кудзев, Кацмаєр, Воронюк. За zmarłych Карповых, Текля, Винцент, Усель, Ирена, Станислав, Кахоцкий, Сергей, Штельмах, Мария. За zmarłych z rodziny Niewiero, Wiktor, Antoni, Taisa, Szyszko, Jan, Stanisława, Jaskiel, Stanisław, Jadwiga, Gajdul, Wanda, Genrych i wszystkich zmarłych z rodziny Gajdul. Mackiewicz, Maria, Wacław, Adolf, Genoefa, Olga, Jacewicz, Anton, Jan, Zofia, Zdanowicz, Galena, Roman, Kiżuk, Justyna, Julian, Adam, Budrewicz, Zofia, Epro, Erik. За zmarłych z rodziny Karkota, Józef, Leonarda, Czesław, Walerii, za wszystkich zmarłych z tej rodziny, z rodziny Хиляжевых, Семен, Анеля, zmarłych z tej rodziny, z rodziny Лукашун, Павлина, Фелиция, Альфонс i za dzieci nienarodzone. Бовшис Юрий, Юрий, Янчи, Евгениуш, Антонина, Станислав, Болеслав, Станислав, Татьяна, Тадеуш, za wszystkich zmarłych z tych rodzin i za dzieci nienarodzone. Zmarły Michalowski Romuald, Winskiewicz Jadwiga, Wolkowa Maria. За змарлых Люцыя, Станіслав, Аляксандр, Халена, Болеслав, Тэрэса з родзіны Беняш, Юзефа, Канстанцый з родзіны Хшчановіч, родзіна Абрасовіч, Ядвіга, Юзаф з родзіны Стэфановіч, Міхаліна Беняш, родзіна Ладыко, Яніна, Казімір і Аўгустын. Змарлы Міхаіл, Браніслава, Рэгіна, Стась, Камілька, Вацак і Валентына. За змарлых Шчэрбіна Іван, Галіна, Паварго, родзіна Ганцевіч, Войдак, за змарлego ксендза Падейко Пётра, за змарлego ксендза Юзефа Ханчыца, за змарлых з родзіны Жукоўскіх, Марыя, Юзаф, Сільвестр, Марыя, родзіна Шмаро, Юзефа, Гешко, Хелена, Броніслав, Павліна, Юзеф, Ян, родзіна Ярмак, Марыя, Вацлав, wszystkich zmarłych z tej rodziny Żylkowska Irena, Ginцевич Irena. Zmarli z rodziny Kondratowicz, Anna, Czesław z rodziny Buturля, Maryja i Iwan. Rodzina Gawlik, Stanisław, Jan, Waleria, Franciszek, Sidlarewicz, Weronika, Stanisław, Władysław, Genrych, Jadwiga, Келмуць, Марыя, Владыслав, Мар'яна, Ясюкайціс, Тереза і Альфред. За змарлых з родзіны Ясель, Леон, Марыя, родзіна Марцінкевіч, Ядвіга, Міхаіл, Іван, Веслава, Павел. За змарлых з родзіны Жылінскіх, Ян, Тэрэса, Здановіч, Галена, Ян і Ольга, Сініцкий, Юрый, Геннадзій, Зінаіда, Сергей, Ян, Юрый, Святлана, Хелена, Станіслав, Богдан, Марія, за змарлego Богдзель Віктора і за дзеці ненароджоне. За змарлых з родзіны Некрэвіч, Міхаіл, Янак, Зоя, Станіслав, Ядвіга, Марыя, родзіна Ганчар, Адам, Бернарда, Анна, Міхаіл, Антон, Ванда, Рак, Сергей, родзіна Роўбо, Чэслав, Францішка, Чэслав, Антон, Казіміра, Францішка, родзіна Вінча, Августын, Ядвіга, Станіслав, Анна, Ян, родзіна Лункевіч, Тэрэса, Казімір, родзіна Сінкевіч, Віктар, Юрый, Адам, Владзіслава, Болеслав, за змарлых Капланов, Казіміра Вайнюша і ксендза Юзефа Ханчыца. За змарлых з родзіны Войткун, Станіслав, Банцевіч Юзаф, Бензер Віктар і Гільда. За змарлых Чеславаў, Владыслава, Чеслава, Наталію, Францішку, Владіслава з родзіны Казакевіч, Дар'я, Адам, Мячыслав, Канстанцін, родзіна Яковчык, Разалія Сакаловская, Юзаф, Ванда, Віктар Андрушкевіч, Владзімір, Любоў Герашченко. За змарлых з родзіны Мурын Вячеслав, Кавіня Нікалай, Шэндрик Людвік, Шэндрик Яніна, Качан Анна, Качан Людвік. Змарлых з родзіны Янінко, Ян, Фільмена, Евгений, Ян, Нікадзім, Пётр, Марыя, Анна, Сабіна, родзіна Левкевіч, Марк, Наталія, Фёдор, Сергей, Казімір, Александра і за wszystkich змарлых з тых родзін. Закіров Арцём, Лапата Ядвіга і Тадэуш, Лапата Анна Ядвіга, Клебеко Анна, Мацейчук Анатолій. За змарлых з родзіны Кашлей, Міраслава, Ірынеуш, Гаркай Яніна. За змарлых Юрша Юзаф, Юрша Альбертына, Стрелков Іван. За змарлых з родзіны Рамановскіх, Юзефа, Броніслав, Эмілія, Станіслав, родзіна Жэбрык, Катажына, Болеслав і Ян, родзіна Шурмей, Аліна і Роман. За змарлых з родзіны Круцько, Калена, Хенрык, Анна, Нікалай, Марцінкевіч Стэфанія, Гайда, Валенціна, Георгій, Геннадзій, Размук Юзаф і Тацяна, Чудзілоўская Ірына і Александр. Ойча Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodziny Surwilo, Anton, Olga, Bronisława, rodzina Urbanowicz, Władysław, Władimir, Jadwiga, Iwan, Wikencja, Наставная Дана, Александр, Галь, Владимир, Шумская, Инна, Златкина, Прасковья, Нинартович, Адам и Павлина, Микянец Ира. За змарлых Дмитрия, Марию з родини Гілевич, Константина, Анну, Николая, Анастасию, Ивана з родини Крупа, Гавриила, Марию родини Гірич, Дарью, родина Пілюйко, Надежду, Елену, змарлых з родини Мерзляковых. За змарлых Жолнерчик, Ян, Хелена, Адольф, Соболевский, Казимир и Мария. За змарлых з родини Павлюкевич, Аделя, Король, Виктор, Чеслав, Мар'ян. Родини Соколовский, Генрих, Зося, Виктор, з родини Гомза, Борис, Николай и Нина. За змарлых Микша, Геннадий, Ежи, Ядвига, Владислав, Кеврая, Нина, Евгений, Виктор, Броницкая, Фелиция, Бегонь, Франц, Елена, Тучковская, Анна, Ширко, Никодим, Альбина, Кевра, Анна, Бронислав, Карпович, Вячеслав и Мария. За змарлых з родини Каршуль, Вацлав, Бернарда, Юзеф, Аделя, Гануэфа, Леонид, Якуб, Михалевич, Анатолий, Александр, Скемеш, Казимир, Данута, Елена, Ольга, Росенко, Анатолий, Виталий, Александра, Владимир, Васин, Анатолий, Светлана, Жданов, Виктор, Валентина, Варвара, Круглый, Павел, Павлюкевич, Эдвард, Станислав, Анеля, Юзеф, Носович, Станислав, Адольф, Зофия, Радевич, Константы, Ванда, Вячеслав, Войткевич, Эдвард, Вершко, Франтишек, Кузюк, Геннадий, Краснухины, Юрий, Галина, Анджей, Зыль, Татьяна, Анатолий, Кухаренок, Нина, Голубовская, Тамара. За змарлą Зофію, Станіслава з родини Місєвич, Яніна, Ян, Юзеф, Ян, Янович, Сніжана Селівончик, Олександр Буцан, Броніслав Зенько, Єлена Котова, Анна, Ян, Евгеніуш Кейпаш, за змарли з родини Місєвич, Янович, Махало і Ус. За змарли з родини Наймович, Євгеній, Яніна, Антон, Ядвіга, Стефанія, Любянець, Ян, Анна, Гойжевская, Каетан, Вероніка і Ян. За змарлых Юзеф, Хелена, родина Аніскевич, Ярослав, Станіслава, Бронислав, Теофілія, Дибусь, Станіслав, Альжбета, Белоус, Юзеф, Юзефа, Ядвіга, Бібліс, Петр, Мазирко, Зенон, Медушевський, Марія, Ємельян, Халяво, Марія, Ян, Левкович. За змарлых Броніслава і Ян Хваль, з родини Пацевич, Хваль, Мар'янна і Вінсент Черняк, за змарлых з родини Гой, Черняк і Сінкевич. За змарлых Апанас, Анна, Эдмунд, Ян, Филипчик, Ян, Янина, Антон, Хелена, Чеслав, Леон, Франц, Гришан, Антон, Мар'янна, Цидик, Витольд, Дагель, Чеслав, за wszystkich zmarłych z tych rodzin. Тарасевич, Владимира, Корнат, Александра, Хроменко, Пекар, Скибицких, Юльчук, Гурнач, Шурмей, Гузовских и Орсик. За змарлых Звонік, Станіслав, Звонік, Андрей, за змарлых з родини Зильцевич, з родини Мікавоз, Роберто, Албан, за родину Лепецьких і wszystkich змарлых з тих родин. За змарлых з родини Руткевич, Івуць, Уласевич, Рамук і Анацьких. Змарли з родини Дзірвановські, Цезарія, Франтишек, Болеслав, Зузанна, Ядвіга, змарли з родини Білявських, Василевич, Янек, Дунай, Чеслава, Броніслав і Дмитрій. За змарли з родини Жекздрин, Ян, Марія, Леокадія, Леонід і Яніна. Змарли Кучинські, Фолітарчик, Леон, Хенрик, Ядвіга, Юзефа, Ольга, Станіслав, Йодіс, Ніна, змарли з родини Рум, Марія і Болеслав. Змарли з родини Жуковських, Ромуальд, Едвард, Марія, з родини Мація, Станіслав, Бернард, Альжбета, Валерій, Ян, Юзефа, Гануефа, Антоній, Боровська, Михаліна, Валюкевич, Вітак і Альфреда. За змарли з родини Андруконіс, Ян, Розалія, Юліан, Яніна, Юхневич, Едвард, Теофілія, Мар'ян, Геннадій, Сергій, Соловйов, Олег. Змарлі Ліхарат Зофія і Ліхарат Мічислав. Змарли з родини Дроб, Вера, Зенон, Чеслав, Михаїл, Хелена, Зінаїда, родина Сухоцьких, Ян, Ядвіга, Іван, Анна, Люба, Ніна, родина Гриневич, Марія, Юзеф, Юзеф, Вацлав, Тереса, Тадэуш, Галіна, Ян, родзіна Лапуць, Нікалай і Марія. Змарлых з родзіны Муліца, Марыя, Вітольд, Гедымін, Франц, Владзімир, Михаил, Михаліна, Кузьма, Станіслава, Івуць Михаил, Марыя, Броніслав, Мікуць Марыя, Станіслав, Ян і Анна. Змарлі з родзіны Кевра, Станіслав, Броніслава, Вацлав, Батук, Юзефа, Юзеф, Барановская Владыслава і Юзеф, Кевра Мар'я, Бойка, Іван, Вера, Нікалай, Наталія, wszystkich змарлых з тых родзін, змарлых з родзін Ілюковіч, Марыя, Петрыман, Зофія, Ян, Марыя, Вітольд, Галавенко, Зофія, Баневіч, Яніна, Вікенцій, Геннадзій, Юлія і Пётр, Мікулко, Франц, за wszystkich змарлых з тых родзін. Змарлі Федаровіч Бернард, Леокадыя, Леанід, Іванчык, Мар'ян, Станкевіч Дзяніс, Владзіслав, Марія і Юзеф. Змарлы Леон, Фаіна, Владыслав, Юзефа і Галіна. За змарлых з родзіны Мацкевіч, Зенон, Ян, Мар'ян, Анна, за wszystkich змарлых з родзіны Мацкевіч, Сарэло Віктор, Зыгмунд, Марія, Павел, Стефанія, Станіслав, за wszystkich змарлых з родзіны Сарэло, Шарыч, Михаил, Людвіка, за родзіну Шарыч, за wszystkich змарлых з всі Такарі. За змарлых з родзіны Ястремскія, Александр, Зыгмунд, Ядвіга, Фелікс, Філомена, Леокадыя, Чэслав, Хелена, Юзефа, Іосіф, за змарлых з родзіны Масло, Хенрык і Зофія. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Bożemu miłosierdziu polecamy zmarłych z rodziny Jakutowicz, Nina, Ignacy, Iwan, Anna, Felix, zmarłych z rodziny Оседач, Piotr, Maria, Impolit, za zmarłych Некрасову Розалію, за zmarłych z rodziny Радкевич і Вайцюшкевич, за zmarłych Лавнік Юлія, Тумін Фадзей, Туміна Кароліна, Тумін Юзеф, Ісіх Вацлав і Анна, Лавнік, Броніслав, Міхаліна, Сабіна, Романчик Казимир і Розалія, Юркевич Іван і Леокадія і за wszystkich змарлых з тых родзін. За змарлых з родзіны Жылінскіх, Геннадія Станіслава, Антоніго Станіслава, Броніслава, з родзіны Галабурда, Яна, Марыя, Антоніга Томаша, змарлых з родзіны Мушынскіх, Адольфа, Надзеі, з родзіны Шыманович, Константэго і Клаўдзіі. Змарлых з родзіны Хрышчанович, Юзеф, Люцыя, Яніна, Антон, родзіна Шулейко, Пастэрняк Станіслава. Змарлых з родзіны Чарнау, Станіслав, Леокадыя, Броніслава, Ян, Люцыя, Вацлав, родзіна Лебедскіх, Леон, Станіслав, Хелена, Сабіна, Анна, родзіна Кудош, Зофія, Міхал, Стефан, Марія, родзіна Дашкевіч, Яніна, Казіміш, Валер'ян, Ядвіга, Лышчык. Змарлых Панюк Елена, Геннадзій, Павел, Александр, Софія, Регіна, wszystkich змарлых з родзіны Панюк, Копач Іван, Юзефа, Смирнов Михаил, Савоня Юзефа, Змитрович Чеслав і Галіна, Баламут Леонид, Кулеш Станіслав, Кулеш Анна, Олешко Іван, Марія, Олександр, Копач Стефан, Гануся, Кулеш Віктор, Антон, Панюк Станіслав, Ожешко Яніна і за wszystkich змарлых з тых родзін. За змарлых з родзіны Анацко, Владзіслава, Звонік Ян, Регіна, Шиманович Ядвіга, Станіслав, Владзімір, Гольмант Юрый, Крышнёва Елена, Шафранская Ніна, Рулько Сергей, Павлюкевич Ванда, з родзіны Андрукевич, Анна, Тадэуш, Кореневская Евгения, Кореневский Валентин и за wszystkich zmarłych z tych rodzin. Zmarły z rodziny Miganowicz, Валерий, Янина, Ян, Пастерняк, Аделя, Новицкие, Станислав, Станислава, Фурман, Юзеф, Ванда, Антон, Гена, Юруш, Денис, Тарашкевич, Петр и Юзефа, Зигмунд, Хелена и Анна, Кокошко, Станислав и Зофия, родина Жук, Ян и Мария. Змарли Каплун Бронислав, Насевич Антон, Антон, Мария, Рыхлицкая Леокадия, Ровбо Роман и Лилия, Гайкович Зоя, Краско Анатолий и Анна, Ходорук Валентина и Збигнев, Калиновская Бронислава, Карпович Антон, Ядвига, Вардов Василий и Янина, Давидович Юзефа и Антон, Писаренко Людмила и Владимир, Лобан Петрунеля и Петра, Ровбо Виктор и Борис, Каплун Бронислав и за wszystkich zmarłych z tych rodzin. Буйко Виктор, Янина, Ян, Янина, Виктор, Константин, Розалия, Степан, Кепурко, Франц, Юзефа, Валюкович, Адель и Ян, за змарли з родини Трусиминых, Ядвига, Михаил, родина Войткун, Станислава, Викентий, Анна, Викентий и Франтишек, за змарлых з родини Савицких, Валентина, Людмила, з родини Микулка, Мария, Владислав, Владислав, Ян, Мария, Леокаде, Юзеф, Дмитрий, Алексей, Станислав, Емельян, Галина, Вальдемар и Казимир, родина Рубцовых, Ян, Галина, Мингелевич, Адам, Юзефа, Лилия, Валериан, Бронислава, Тереса, Антон, Белязюн, Винценты, Юзефа, Юлиан, Константин, Юзеф, Вацлав, Янина, Ядвига, Винценты и Ирена, Полоянские, Петр, Мария, за дети ненароджене, за змарли з родини Улас и Волчок, Чеслав, Станислава, Владислав, Ядвига, Юзеф, Виктор, Галина, Ванда, Юрий и Ян, за змарлих з родини Станкевич, Юзеф, Анна, Валик, Анна, Хелена, родина Чернель, Юзеф, Анна, Юзеф, Янина, Людмила, Владимир, Вениамин, за змарлих з родини Масло, Хенрик, Зофия, Алюшкевич, Леонид, Ястремских, Ядвига и Зигмунд, Банцевич, Мария, Юзеф, Готто, Галина и Юрий, Ашмяна, Алла. За змарли з родини Шельван, Хелена, Анна, Мария, Зенон, Станислав, Мария, Бронислав, Вацлав, родина Качалко, Анна, Станислав, Юзеф, Леокадия, Франц, Юзефа и Станислав. За змарли з родини Шимулевич, Михаил, Станислава, Станислав, Комінч, Янина, Притулик Николай, Иванч, Мария, Мелания, Болеслав, Залесский, Антон и Янина, Каравайская, Мария и за wszystkich змарлых з тих родин. За змарлых Бильц, Данута, Сафонова Наталья, Ловкель, Юзеф и Валентина, Толкач, Станислава и Михаил, Ловкель, Юзеф и Юзефа, Смольский, Генрих, Буча, Федор, Шаповаленко, Евгения и Борис. За змарлых Прудилка, Леонид, Мариан, Надежда, Ядвига, Винцент, Сенюта, Надежда, Анатолий, Елена, Юлиан, Леонид, Валентин, Дроб, Станислава, Иван и Викентий, Ушко, Николай и Валентина, за змарлего ксенза Юзефа Ханчица. Гришукевич, Валентина, Янина, Николая, Анатолия, Ядвиги, Галины, Валентина, Боровские, Надежды, Михаила, Гражинские, Леокады, Ивана и Анатолия. Родина Мисаревич, Ирена, Мисаревич, Григорий, за змарлых Ивуць, Ядвига и Станислав, Алисюк Николай, Здончик, Леонард и Людвиг, Зюзенок Мария и Станислав, wszystkich змарлых з тих родин. Змарлых Коженевский Михаил, Антон, Станислав, Вильбик, Владислав, Хелена, Каледа, Альфред, Александр, Антонина, Кучинский, Антон, Антонина, Станислав, Зенон, Стефания, Ян, Марьян, Козак, Валерий и Мария, Шидловский, Василий, Дайлитко, Ирина и Андрей, Микутайтис, Адам и Галина, Чернявский, Валерий и Ядвига. За змарлых Букатый Евгений, Букатая Тереса. За змарлых Казимеш, Хелена, Зофия, Мария, Болеслав з родини Барановских, Станислав, Станислава з родини Тежик, Юзеф, Вікторія, Юзеф, Марина з родини, Леон з родини Радюков, Станислав, Тереса, Хенрика з родини Каєло, Виктор, Мария, Стефания з родини Данилевских, Андрей Макарский, Ольга Простакевич За душы авчысцу цярпёнца, за дзеці ненароджоныя. За змарлых Янковскія, Казімір, Ольга і Валентин. За змарлых з родзіны Товгін, Валерыян, Станіслава, Францішак, Александр, Кандрацкіх, Теодозія, Чеслав, Францішак, Тереса, Анджей, wszystkich змарлых з тых родзін, за wszystkich змарлых з родзіны Казаковскіх, Тумілевіч, Леанід, Ярмантовіч Віктор, за ксендза Юзефа Ханчыца, за душы авчысцу цярпёнца і дзеці ненароджоныя, за змарлых з родзіны Тарасевіч, Станіслав, Регіна, Мячыслав, Люцыя, Адам, Ева, Трусіло Анна, Іосиф, Ванда, Мячыслав, Даўкшыс, Яніна, Владимир, Марія, Латушкіна, Бажена, Вільчевскі, Зенон, Леокадыя, Станіслав, Віктор, Разалі, Антон, Кахновіч, Чеслав, Марія і Франц, Пакуль, Зофія, Вінсент, Юзеф, Дзевяцерев, Данута і Юрый, за wszystkich змарлых з тых родзін, змарлых з родзіны Неверо, Антон, Леокадыя, Станіслав, Марія, Наймовіч, Ядвіга, Станіслав, Юсевіч, Станіслав, Ядвіга і Емілія. За змарлых Ярашук Анна, Йотка Крыстына, Франц, Рышард Анна, Шадрейко Зофія, Таранда Андрей, Станіслав, Феліцыя, Александр, Юзефа, Адам, Абрамчык, Ірына і Станіслав, Ровба, Ян і Яніна, Вадейко, Ян, Францішка, Радзевіч, Яніна і Франц. Również polecamy Bożemu miłosierdziu duszę w czyśćcu cierpiące. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Для Jego bolesnej męki. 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 Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodziny Dunaj, Maria, Jewgenij, Anna, Franciszek, Romancewicz, Jelena, Alona, Julian, Natalia, Третьякевич, Эмилия, Бронислав, Станислав, Бронислава, Францишек, Бронислава, Дунай, Бронислав, Бронислава, Янина, Станислав, Балбатун, Гнефа, Станислав, Белоголовая Анна и Ян, Лагеза, Янина, Леон, Магер, Бронислава, Станислав, Юзеф, Станислав, Чапля, Юзеф и Регина, Кот, Гнефа и Станислав. Змарлых з родзіны Захаревич, Андрей, Чеслав, Анна, Александр з родзіны Канюк. Анна, Юзеф, Чеслав, Ян, Юзеф, Тадеуш з родзіны Захаревич, Стефан, Марія, Броніслав з родзіны Радзевич. Александр, 10-та ручніца по смерці, Андрей, 1-ша ручніца по смерці, змарлы з родзіны Санцевич, Шарейко, Селіло, Бутрым і за дзеці ненароджоны. За змарлых Лакцевич Алена, Савицкая Станислава и Марьян, Каштан Болеслав, Юзефа Владислав, Савицкий Юзеф Анна, Лакцевич Александр, Мария и Елена, Лапин Александр, змарлых з родзіны Адамоніс, Вацлав, Елена, Виктор, Матвей, Мария, Кароль, Маня, Владислав, Ирина, Станислав, Пучко, Игорь, Гена, Лисовский, Чеслав, Юлиан, Генуэфа, Островский, Петр и Юзефа. Брейво Числава, Лагедо Станислав, Лагедо Станислава, Табала Петронеля, Катажина, Константин, Кодис, Мария и Юзеф, Брейво Францишек, Стефан и Мария, Самокар, Хенрик, Станислава, Виталий, Мария, Болеслав, Шимон, Мечислав, Бернарда, Ус, Мацей, Эмилия, Станислава, Юзеф, Петриман, Анна, Ян, Флоренция, Станислав, Йотко, Михалина, Кашко, Францишек, Анацко, Вера. За змарлых Леонида Грицкевич, Марии Виктора Кропа, за змарлых з родзіны Кропа, Грицкевич і Гринюк. За змарлых з родзіны Сосновских, Янина, Франц, Вацлав, Петр, Юзефа, Игнаций, родина Соболевских, Адельфина, Никодем, Rodzina Карачун, Сергей, Георгий за души в чисту терпенцы и дети ненароджены. Халявский Войцех, родина Новицких, Вацлав, Зофия и Валерий. За змарлых Парнявского Михаила, Юзефы, Бойса Бронислава, Федорович Анны, Лихарат Александра, Мацюк, Зинаиды, Лихарат Константина, Елены и Лидии. Змарла з родини Пресняцьких Віктор, Марія, Ольга, Здіслав, Блюдник, Хелена, Владислав, Вронський, Анджей. За змарлих Ленко, Чеслав, Юзеф, Хелена, Шулейко, Віктор, Геннадій і Франтишка. Змарлі Орехова Віктор, Нехвядович Альбина, Юзефа Бронислав, Шимаковская Елена, Франц, Свидерская Мария, Валерий Франц, за змарлих з родини Головач. Змарли з родини Іот, Сабіна, Константи, Роман, Щикно, Марія, Юзеф, Король, Олександр, Зофія, Челік, Валентина, Михаил, Константин, Аліна, Марія, за wszystkich змарлих з родини Садовських. Хелена і Владислав з родини Лукомських, Казіміш, Анна, Станіслав, Болеслав, Ядвіга з родини Лескевич, за wszystkich змарлих з родини Сенкевич. За змарлих з родини Кучинських, Михаил, Гануэфа, Михаил, Станислав, Вероника Новицкая, Юра Гагалушка, Кареева Бронислав, Станислав, Юзеф, Иван, Валериан, Зофия, Анна, Алина, Павлюкевич Роман, Гельвей Янина, Антон, Жигала, Зофия, Хенрик, Гойдис, Хелена, Тадеуш, Гринь, Ядвига и Иван, Круглая Юлия. За змарлих з родини Гецевич, Капцевич, Жолуд, Суркан, Стецевич, Барташевич і Свирида. За змарлих Ивановский Вацлав, Ивановская Надежда Анастасия, Драбко Ян, Драбко Станислава, за wszystkich змарлих з родини Драбко, Ивановских, Филон, Снесарь и за дети ненароджены. За змарлих Свидерского Ришарда и Елену, за змарлих з родини Свидерских, Карабач Ивана, з родини Мишкин, змарлих Груша, Брониславы и Михаила, Киман, Хелены и Юзефа. За змарлего Вінцентего Леонарда Мар'янну, Анжела з родини Валюкевич, Юзеф Юзефа Чеслав з родини Макрицьких, Міхал і Катажина з родини Гес. За змарлих Чернаус, Казимир, Марія, Вавжинець, Анна, Юзеф, Станіслав, Марія, Гіцевич, Марія, Ян, wszystkich змарлих з тієї родини, Рудинський Олександр, Віталій, Олександр, Зінаїда і Світлана. Змарлих з родини Боярчик, Віктор, Михаил, родини Урбанович, Людвік, Ядвіга, Казіміш, Геннадій, Анна, Людвік, родина Янчи, Анна і Станіслав. За змарлих Талайковська Марія, Константин, Андрей, Генрих, Чеслав, Вильконец, Иван, Станислав, Кеблис, Мария, Станислав, Гурская, Татьяна, Марцинкевич, Михаил, Нестер, Данута и Анатолий. За змарлих Букатко, Франтишек, Анна, Леонард, wszystkich змарлих з тієї родини, Ковель, Анатолий, Зофія, Мар'ян, Барейша, Чеслав, Марія, Шешка, Константин, Михалина, wszystkich змарлих з тієї родини, за змарлего Фазила. Анна, Юстин, Юзеф, Янина, Рассейно, Ханарата, Юзеф, Виктор, Матылевич, Арина, Василий, Игорь, Леонова, Вероника, Ян, Юзеф, Смоляк, за змарли з родини Каляда, Рассейна, Гайдук, за змарлу Інгу Леонову. За змарлих Васильєва Екатерина, родина Чилик і Гришкевич. Станіслав Дедуль, Ян Дедуль, Юзефа Клишейко, Юзеф Клишейко, Ян Клишейко, Люция і wszystkich змарли з родини Клишейко, Віктор Муліца і змарли з родини Авсейко. За змарлих Лісовський Олександр, Каванський Гануеф, Олександр і змарлих з тієї родини Анатолій, Владимир, родина Кованських, Куралович і Лісовських. За змарлих Павел, Іван, Леокаде з родини Ошурок, Чеслав, Антоній, Олександр з родини Мік'янець, Ольга, Юзеф з родини Мінгелевич. Змарли з родини Кіман, Юзеф, Магдалена, Юзефа, Болеслав, Валентин, Хелена, родина Лучко, Франтишек, Мария, Франтишек, Арцимович, Магдалена, Болеслав, Мякиш, Янина, Леонид, wszystkich змарлих з тих родин. Ясюлевич Ян і Галина, Ясюлевич Станіслав Іосиф, Окола Станіслав, Теофілія і Ірена, Зверко Анна і Зигмунд. Лагун Гануефа, Ян, Леонид, змарли з родини Юрша, Мірон і Борис. Змарлі Лукашевич Адам і Хелена, Броніслав і Ян, Куджма Эліуш, Анелія, Іван і Анна, Шагун Ян і Хелена, Новогродські Антон і Марія. Змарли з родини Марцінкевич, Вероніка, Вітоль, Тадеуш, Стефанія, Константи, Анна, родина Чарнаус, Ян, Агата, Петр, Хелена, родина Лапко, Юзеф, Софія, Єлена, Ядвіга, Мечислав, Віктор, Жолонць, Франтишек, Мар'янна, Бужена, Кареєво, Станіслав, Юзефа, Петр, Тешко, Валерий, Надежда, Вероника, София, родина Лючковых, Михаил, Мария и Дмитрий. Родина Стефанович, Зофия, Юзеф, Чеслав, Леонарда, Юзеф, Федорович, Вероника, Ян, Хенрик, Лопата, Тереса, Семен, Шавель, Галина, Винжецкая, Чеслава, Виктор, Труханович, Генуэфа и Ян, Балинь, Янина, Михаил и за wszystkich змарлых з тих родин, Григель, Станислава, Виктор, Ян, Мария, Ванда, Юхневич, Казимир и Эва. Станіслав, Зофія, Леокадія, Казимир з родини Мішкіних, Вацлав, Павел з родини Подконських, Юрий, Андрей, Мария, Геннадий родини Жабинские, Владимир Витень, Сабина Романовская, Вероника Шишко. Родина Ленцевич, Виктор, Янина, Станислав, Кулеш, Галина, Франтишек, Дедуль, Янина и Виктор, Иванов, Владимир, Яцевич, Мария, змарлых з тих родин из родины Михневич. Каско Роман, родина Будевич, Ян, Ян, Станислава и Михалина. Бреево Елена и Адольф, Адам, Юрий, Станислав, Банюк, Чеслава и Збигнев, Тадеуш, Андрей и Станислав, Йенза, Юзеф, Кузьма, София и Ян. Бреево, Витольд, Гануэфа, Константин, Лашаковские, Анна и Эдмунд, Бакович, Михаил и Валентина, Петр, за wszystkich змарлых з деревни Дараши и за дети ненароджоне. За змарлых з родини Драб, Вероніка, Юзеф, Хелена, родина Рагойша, Зофія, Августин, Марія, Кахімір, Станіслава, Юліан, за змарлых з родини Лісовських, Чеслав, Ян, Хелена, Вадейко, Марія, Болеслав, Тадеуш, Чапля, Владислава, Лісовська, Юзефа, за wszystkich змарлых з тих родин, Шинкевич, Юзеф, Марія, Юзеф, Альфонс, Альбін, Ян, Ельжбета і змарлий Франтишек. За змарлых з родини Бурбліс, Мар'ян, Яніна, Антон, Юзефа, Юзеф, Звонік, Стефанія, Франц, Чиркліс, Андрей, Тадеуш і Марія, Полякова, Данута. За змарлых з родини Грибовських, Юзеф, Яніна, Франц, Пауліна, Франц, Юзефа, Михаил, Емілія, Ян, Євгенія, Киянко, Станіслав, Марія, Віктор, Євгенія, Віктор, Кульпекша, Антон, Аделія, Станіслава, Мілашевич, Станіслав, Анна, Франц, Броніслав, Марія, Кристина, Геннадій, Спургеш, Анна, Гіс, Ядвіга, Домбровский, Чеслав, за змарлego księdza Józefa Hanczyca, księdza Leonida Нестюк, за душе в чистю терпенцы и дети ненароджоне, за змарлы з родины Лобашинских, Регина, Вадим, Надежда, Михаил, родина Лобан, Михаил, Елена, Ирина, родина Мацулевич, Адольфина, Михаил, Стефания, Адольф, родина Лукашевич, за змарлego Артема. За змарлą Рак Наталія, Спудіс, Зигмунд, Владислава, Альфонс, Регина, Киприян, Павлина, родина Куней, Мария, Болеслав, Янина, Витольд, Петр, Михаил, Марьян, родина Неверо, Станислав, Иосиф, Ядвига, Иван, родина Даглис, Алина и Иван. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Dla Jego bolesnej męki. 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 Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodziny Jakubczyk, Stanisław, Leon, Władysław, z rodziny Balcewicz, Michał, Anna, Eugeniusz, za wszystkich zmarłych z rodziny Waliukiewicz, za dzieci nienarodzone i za dusze w czyśćcu cierpiące. За змарлых з родини Трунець, Ядвіга, Юзеф, Ян, родина Буйко, Анісія, Олександр, Дар'я, Ніколай і Іван. Змарлых з родини Бібліс, Фабіан, Ядвіга, Станіслав, Валерій, з родини Гіцевич, Ян, Олег, В'ячеслав, Вікторія, Олександр, Марія, Яніна і wszystkich змарлых з родини Бібліс і Гіцевич. За змарлых Івана Дудзіча, Яна Барысевіч, Ядвіга, Тадеуш Балдовскіх, за wszystkich змарлых з родини Дудзіч, Барысевіч, Валковіч і Балдовскіх. За змарлых Волчак Ірена, Шатравінскія Мар'ян, Зофія, Ядвіга, Бенедикт, Яніна, Дрозд Марія, Станіслав, Юлія, Каєтан, родина Шот, Емілія, Антон, Ричард, Ядвіга, Хауэр, Ада, Яковлевых, Ілюхіных і за дзеці ненароджоне. За змарлых Пакшис, Вацлав, Людвіка, Антон, Анна, Яцевич, Антон, Ірена, Звонік, Станіслав, Яніна, Марія, Савонь, Регіна і за wszystkich змарлых з тых родзін. За змарлых з родзіны Стецевич, Эдвард, Хелена, Юзеф, Ян, Антон і Ядвіга. За змарлых з родзіны Ракса, Віктора, Здзіслава, за wszystkich змарлых з родзіны Ракса, за дзеці ненароджоне, Снегір, Ян і Марія, за wszystkich змарлых з родзіны Снегір. За змарлых Каспірович Ян, Янінаў, Шымілевіч Юзефаў. За змарлых Юзефаў, Юзефа, Віталія, Юзефа, Хеленаў, Якуба, wszystkich змарлых з родзіны Малявко. За змарлых з родзіны Адамовіч і Волк, за змарлego Henryka Сароко. Змарлых з родзіны Венскель, Мар'ян, Станіслав, Марія, Валерій, родзіна Леснікавых, Іван, Хелена, Валерій, родзіна Германавых, Владимир і Леокадія. За змарлых Станіслав, Михаил з родзіны Бучынскіх, Лісовская Марія, Юзеф, wszystkich змарлых з родзіны Лісовскіх, за змарлаў Павлінаў Пекар. Змарлых Буткевич, Данута, Зигмунд, Готто, Ян, Лукашевич, Анатолій, Насович, Ядвіга, Болеслав, Адась, Адольф, Банцевич, Хелена і Вацлав. За змарлых Горбач Ян, Жебрик, Констанція, Францішка, Петр і Міхал. За змарлых Гольман, Дмитрий, Владимир, Горелик, Юлія, Александр і Марія. Змарлі Вацлав, Юлія, Міхал, Олеся, wszystkich змарлых з родзіны Марцінкевич. Яніна, Ян, Тефілія, wszystkich змарлых з родзіны Рум. Евгения, Константин, Софія, Мечеслав, Иосиф, Янина, Марія, Анна, wszystkich змарлых з родзіны Вайшнарович, wszystkich змарлых з родзіны Хілевскіх, змарлego księdza Józefa Hanczyca, Тацьяну Нехайчук, wszystkich змарлых з родзіны Нехайчук, Евгенію Ліпску і wszystkich змарлых з родзіны Ліпскіх. Родзіна Павловскіх, Вацлав, Хелена, Ян, Яніна, Станіслав, Белаус, Валерьян, Альбін, Марія і Леонид. Родзіна Гіцевич, Петр, Марія, Петр, Елена, Яніна, Камілія і Юзеф. За змарлых з родзіны Шымуль, Ірына, Эдвард, Броніслава, Віктор, Барыс, Марія, Кареева, Станіслава. За змарлых Станіслави, Станіслава, Зузанны, Браніслава, з родзіны Махніцкіх, Марыі, Яна, Мацейко, Марыі, Вітольда, Манюкевіч, Ядвігі, Чеслава, Вацлава, з родзіны Петрыман. За змарлых з родзіны Сінкевіч, Юхнік, Міхалькевіч, Урбанович, Лянга, Гурновскіх, Бібля, Людвік і Сабіна Сінкевіч, Ян і Анна Юхнік, Ян Жексдрин, Тереса Смушко, Анна Кузьма, Александр Юхнік, Віктор Мікавоз, Стефанія Лянга, Ірина Апанас і за змарлego księdza Józefa Hanczyca. Z rodziny Bancewicz, Weronika, Wacław, Helena, Klukowskie, Jan, Leonardo, Stanisław, Leonid, rodzina Treciak, Rozalia i Maria. За змарлых Юзеф, Станіслав, Казіміра, Ядвіга з родзіны Кареево, Ірена Шурмій, Анастазія, Францішек Кудош, Ядвіга, Ян, Станіслав, Халіна з родзіны Якубчык, Гжегош, Владыслав з родзіны Хветчын, Владзімир Кондратович, Владзімир Богдзель за ксяндза Мар'яна Чабановskiego і за ксяндза Юзефа Ханчыца. За змарлых Станіслав, Вероніка, Антоні, Марія, Емілія, Марія, змарлых з родзіны Чецякевич, Юзеф, Габріель, Евгеніуш, Ян, Халіна з родзіны Ярошко, Анджей, Марія з родзіны Квач, Вітольд, Ядвіга, Броніслава, Константи, змарлых з родзіны Янцевич, Олександр, Марія, Анна з родзіны Савсян, Марек, Халина, Галина и Василий, Чакавы, Александр, Галина и wszystkich zmarłych z tych rodzin, за змарлых капланов, сестр законных, за добродеев, за дети ненароdzone, за wszystkie dusze zapomniane i dusze w czystu cierpiące. Zmarły z rodziny Бортник, Генуэф Александр, Харитана Никон, rodzina Каско, Ян, Мария, Регина, Станислав, Юрий, Ян, Бондаренко, Сергей и Иван, Гамага, Ольга и Людмила, Михайленко, Лидия, Леонид, Шешко, Иосиф и Юлия, Киеня, Леокадия, Платошкин, Владимир. Родина Гайда, Виктория, Юрий, Александр, Шульга, Геннадий, София. Родина Павловских, Валерий, Сабина, Минько, Валентин. За змарлых з родины Филон. Тереса, друга ручница, Феликс, Франтишка и Ян, за змарлых з родины Киянко, Регина, Фелиция, Ян, за wszystkich змарлых з тых родин. Змарлых з родины Скерсь, Генуэфа, друга ручница, Казимир, Надежда, Антон, Яцек, Реня, родина Шпак, Франц, Ядвига, София, Иосиф, Янина, Орловская, Мария, перша ручница, Антон, Юрий, Станислав, Качановский Иван, Флерка, Аленка, Иван, Алевтина, родина Каледа, Антон, Мария, Антонина, Орлукевич, Ольга и Сергей, за дзеці ненарадзоныя і душы в чысцу цярпёнцы, за змарлы з родзіны Пацко, Марія, Антон, Игнат, Юзефа, Анна, Иван, родзіна Стэцкія, Хелена, Юзеф, Виктор, Юзеф, Петр, Мар'ян, Тадеуш, Леонид, за wszystkich змарлы з родзіны Гербіць, за змарлых Михал Щербов, Станислав, Мария, Ян, Регина, Антон з родзіны Жук, Веслав, Римкевич, Тадеуш Рамейка, Николай, Анджей Фирсовы, Павел Сергунин. За змарлых з родзіны Асоскавых, Альбина, Зинаида, Петр, Мария, родзіна Жебрик, Ядвига, Владислав, Ян, Виктор и Анна. За змарлых Кацмайер Александр, Зофия, Марьянна, Ирена, Куклис, Ян, Анна, Антонина, Станислав, Геннадий, Леонид, Дмитрий Беляшков и за wszystkich змарлых з тых родзін. Родзіна Жемойцин, Михаил, Казимира, Михаил, Иосиф, Банцевич, Елена и Геннадий, Алиферович, Ирина, Зенон, Анна, Болеслав, Буель, Роман, Нина и Валерьян. За змарлых з родзіны Зуев, Александр, Вадим и Анна, родзіна Палейчик, Амелия, Янина и Ядвига. Родзіна Микавоз, Анна, Юзеф, Чеслав, Мария, Люциан, Ирина, Владимир, Александр, Мисура, Хелена и Ян, Бальцевич, Леонарда и Чеслав, Стефанович, Янина и Антон, Кахановская, Елена. Змарлі з родзіны Апанас, Владислав, Хелена, Зинаида, Михалина, Усель, Моника, Виктор, Александр, Кандыбо, Мария и Станислав, Рамук, Мария, Богумила, Хелена, родзіна Кижук, Мария, Эдуард, родзіна Черняк, Эдуард, Станислава, Ждонец, Хелена, Гирчис, Людвика и Андрей и за дзеці ненарадзоны. Родзіна Романцевич, Валерия, Виктор, Юзеф, Хелена, Казимир, Евген, Юрий, Ян, Леокадия, за дзеці ненарадзоны, Янчи, Антонина, Иосиф, Хелена, за wszystkich змарлых з тых родзін, Ядвига, Станислав, wszystkich змарлых з родзіны Рахатко, Малявка, Владимир и Хелена. Родзіна Ганевич, Болеслав, Леокадия, Валентин, Антон, Стефания, wszystkich змарлых з tej rodziny, Новик, Юзеф, Юзефа, Роман, Амилия, Анна, Михаил, Ян, Валентина, wszystkich змарлых з tej rodziny. Мерляк, Николай, София, Виктор и wszystkich змарлых з rodziny, Виктор, Ядвига, wszystkich змарлых з rodziny Здончик, Станислав и Виктор, wszystkich змарлых з rodziny Здончик, Александр и Ольга, змарлых з rodziny Шикуть. За змарлых Юзефа, Константин, Валерий, Леокадия, Людвика, Юзеф, Антоний з родзіны Микша, Антоний, Владислава, Чеслав, Леон, Лилия, Филомена, Феликс, Эмилия з родзіны Гойць, Франтишка, Винсент, Мария, Владимир, Антоний, Михаил, Александр, Габриэля, Болеслав з родзіны Бородын, Юзефа, Бронислав з родзіны Гражинских, Бронислава, Геннадий, Юзеф, Хелена з родзіны Ракець, Янина, Юзеф з родзіны Кот, Ян, Анна, Юзеф, Франтишек, Бернарда, Ирена з родзіны Остраух, Валерий Кевра, Тереса Капатис, Анна, Евгениуш, Геннадий, Франтишек, Валерий, Галина з родзіны Федорович. З родзіны Палейчик, Станислав, Ядвига, Генуэфа, Хенрих, родзіна Казакевич, Анна, Станислав, Ришард, Хелена, Осип, Ядвига, Кареево, Франтишек, Филомена, Станислав, Зофия, Ядвига, Игнаций, Франтишек и Ирена. Фурман, Бронислав и Марьяна, Йенза, Ян, Сарело, Юзефа и Янина, Кішковская Крыстына, Карней Лілія, Улан Мар'янна. За змарлых з родзіны Гук, Юстын, Броніслава, Антоніна, з родзіны Шафарэвіч, Павел, Софія, Александра, Анатолій, Владимир і Ольга. За Яна, Станіслава, wszystkich zmarłych z rodziny Piedo, za Wandę i wszystkich z rodziny Warabiej, Helenę, Anatolię, wszystkich zmarłych z rodziny Chranowskich, Walerego Sarafina, wszystkich zmarłych z rodziny Parchucik i Sakowicz, za Wiktorię Józefa, wszystkich zmarłych z rodziny Pawajbo, Helenę Sawelia z rodziny Dzieszkiewicz, za Annę Jadwigę, Jana i wszystkich zmarłych z rodziny Masiukiewicz. Емельян, Леонарда, Виктор, Станислав з родзіны Лапата, Леонарда Матусевич, Хелена Пастерняк, Юзефа, Анна, Віктор, Калбико, Регіна Карпук, wszystkich zmarłych z rodziny Дайлітко, Муроленко, Лапато, Блажевич, Бірюк, за wszystkie dzieci nienarodzone. Rodzina Budziewicz, Antoni Genoefa, Iwan Бурбліс, Емельян, Марія, Юрій, Пацевич, Бронислав, Станислава, Ян, Семашко, Анна, Антоний, Зеленовская Алла, Чижик, Регина, Тереса Банцевич і за wszystkich змарлых з тых родзін. Войшніс Яніна і Юзеф, Стасюкевич Марина, Бычковская Юзефа, Ян Ванда, Станислав Ян Дмитрий, Зенюк Ядвига, Юзеф, Жук Ванда, Винценты, Войшні Станислава і Бронислав, Томши Станислава, Юзеф, Веремейчик Ядвига і Эдмунд, Макутова Зузанна, Томши Данута, Жилковская Ірина. Polecamy Bożemu miłosierdziu dusze w czyśćcu cierpiące i dzieci nienarodzone. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki. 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 Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. O krwi i woda, które wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i woda, które wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i woda, które wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. I za chwilę rozpocznie się msza święta, podczas której będziemy modlić się za wszystkich zmarłych polecanych w obecnych wypominkach. Імя Ойца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. Radujmy się wszyscy w Panu, obchodząc uroczystość ku czci wszystkich świętych. Z ich uroczystości radują się aniołowie i wychwalają Syna Człowieczego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, tymi słowami rozpoczynamy nasz udział we mszy świętej w doroczną uroczystość wszystkich świętych. Dzisiaj Kościół oddaje cześć wszystkim, którzy już weszli do chwały niebieskiej, a wiernym, czyli nam, pielgrzymującym na ziemi, wskazują drogą, która ich starszych braci zaprowadziła do szczytów świętości. Przypomina nam ta uroczystość również prawdę o naszej wspólnocie ze świętymi, którzy otaczają nas swoją opieką. I dzisiaj w szczególny sposób my dziękujemy Bogu Wszechmogącemu za przykład świętych i błogosławionych, za wszystkich naszych opiekunów, błagając o wstawiennictwo ich w naszych intencjach u Pana Boga. Także dzisiaj rozpoczęliśmy przeżywanie oktawy modlitw za zmarłych, więc w szczególny sposób na przeciągu tych 8 dni tej oktawy pragniemy modlić się za wszystkich naszych zmarłych, poleconych w tych wypominkach, którzy byli wyczytani, będą wyczytani na przeciągu tych 8 dni, prosząc, aby dobry Bóg obdarzył ich nagrodą wiekuistą w niebie. I na początku tej mszy świętej, aby nasz udział w niej był godny i owocny, przeprośmy Boga za nasze grzechy i za nasze ludzkie słabości. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże Królu, Boże Ojcze Wszechmogący, Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Boże Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy. Z Duchem Świętym w chwale Boga. Módlimy. Wszechmogący i wieczny Boże, Ty pozwalasz nam w jednej uroczystości czcić zasługi wszystkich świętych. Prosimy Cię, abyś dzięki wstawiennictwu tak wielu orędowników hojnie udzielił nam upragnionego przebaczenia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostola. Ja, Jan, ujrzałem innego anioła, wstępującego od wschodu słońca, mającego pieczęć Boga żywego. Zawołał on donosnym głosem do czterech aniołów, którym dano moc wyrządzić szkodę ziemi i morzu. Nie wyrządzajcie szkody ziemi, ani morzu, ani drzewom, aż opieczętujemy na czołach sługi Boga naszego. I usłyszałem liczbę opieczętowanych. 144 000 opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. Potem ujrzałem wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. I głosem donosnym tak wolaje: Zbawienie Bogu naszemu, zasiadającemu na tronie i barankowi. A wszyscy aniołowie stanęli wokół tronu i starców, i czworga zwierząt, i na oblicze swe padli przed tronem, i poklon oddali Bogu, mówiąc: Amen. Błogosławieństwo i chwała, i mądrość, i dziękczynienie, i cześć, i moc, i potęga Bogu naszemu na wieki wieków. Amen. A jeden ze starców odezwał się do mnie tymi słowami: Ci, przyodziani w białe szaty, kim są i skąd przybyli? I powiedziałem do niego: Panie, Ty wiesz. I rzekł do mnie: To ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i oplukali swe szaty i wybili je we krwi baranka. Oto Słowo Boże. Oto lud wierny, szukający Boga. Oto lud wierny, szukający. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat i jego mieszkańcy, albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Szukający Boga. Kto wstąpi na górę Pana, kto stanie w Jego świętym miejscu? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, który nie skłonił swej duszy ku marnościom. Szukający. On otrzyma błogosławieństwa od Pana i zapłatę od Boga swego Zbawcy. Oto pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają oblicza Boga Jakuba. Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostola. Najmilsi, popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się to objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jaki jest. Każdy zaś, kto pokłada w Nim nadzieję, uświęcił się, podobnie jak On jest święty. Oto Słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja was wszystkich pokrzepię. Niech Pan oczyści. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczył ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowania dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się, nie radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę. Przyjdź w swojej mocy i radością napełnij mnie. Przyjdź i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź jako mądrość do dzieci, przyjdź jak ślepemu wzrok. Przyjdź jako moc mej słabości, weź wszystko, co moje jest. Przyjdź. Благословленные, альбо по-іншаму кажучы, шчаслівыя, тыя, которые у складаных момантах, у цяжкіх сітуацыях застануцца вернымі свайму пакліканню да святасці, вернымі Пану Богу. Паважаныя браты і сёстры, менавіта такі пасыл сённяшняга святога Евангелля кіруе да нас літургія Божага Слова. Быць шчаслівым. Гэта не азначае, што чалавек павінен штосьці шукаць дзесьці па-за сваім домам, па-за тым месцам, дзе жыве, рабіць якіясьці нерэальныя справы. Але быць благаслаўлёным і быць шчаслівым — гэта, браты і сёстры, верна выконваць сваё прызначэнне, жыць так, як нас вучыць Бог, як падказвае нам нашае сумленне. Быць благаслаўлёным, або па-іншаму кажучы, шчаслівым — гэта захаваць сваё аблічча ў гэтых складаных момантах. Тады, калі ад мяне адварочваюцца людзі, тады, калі я сутыкаюся з крытыкай, з несправядлівымі якімісьці справамі, можа, з непатрэбнымі абмовамі, быць шчаслівым і благаслаўлёным — гэта устрымацца ад гэтага зла, не паддацца гэтаму адвету, не рабіць так, як чыняць іншыя людзі, не паддацца, можа, трендам, которые не заўсёды згодныя з маральнасцю і з нашым людскім сумленнем. Сёння мы перажываем урачыстасць усіх святых. Урачыстасць, калі мы ў асаблівы спосаб аддаем чэсць і пашану Пану Богу за гэтых людзей, которые менавіта засталіся вернымі Пану Богу, засталіся тымі благаслаўлёнымі ў гэтых складаных момантах перадусім. Але таксама, напэўна, заставаліся вернымі і ў гэтых момантах, калі апаноўвала іх так званая рутына, калі гэтыя штодзённыя абавязкі прыгняталі. Яны знаходзілі час для Бога, для таго, каб дапамагчы бліжнім, для таго, каб, напэўна, выканаць сваё прызначэнне паводле Божага паклікання, паклікання да святасці, аб якім мы зазначылі. Сённяшняя ўрачыстасць, браты і сёстры, яшчэ раз нам прыпамінае той факт, што святасць, свентасць — гэта не справа толькі якойсьці упрывілегаванай групы, гэта не справа толькі тых, которые знаходзяцца дзесьці ў кляштарах ці жывуць у іншых краінах. Сённяшняя ўрачыстасць паказвае, што святасць — гэта справа рэальная. Справа, а можа, нават падрэфарміруем і скажам, што гэтая вартасць рэальная для кожнага чалавека. Не толькі для таго, хто знаходзіцца ў святарстве ці ў жыцці законным ці місійным, але таксама і для тых людзей, которые у жыцці свецкім выконваюць свае абавязкі, рэалізоўваюць сваю прафесію. Бог прыпамінае, што гэтая вартасць даступная для кожнага з нас. Часамі чалавек можа, упадае ў пэўную спакусу, пэўную слабасць сказаць, што гэта не маё, што гэта павінен чыніць хтосьці іншы. Але тым не менш, браты і сёстры, аб чым мы шмат разоў зазначылі, сённяшняя ўрачыстасць менавіта яшчэ раз нам гэтую справу прыпамінаем. Тады, калі мы ў асаблівы спосаб будзем пахіляцца над магіламі нашых памерлых, мы таксама дзякуем Пану Богу за іх прыклад. Напэўна, шмат каго з нашых блізкіх, знаёмых, родных, которые адышлі па ўзнагароду да Пана, знаходзяцца перад Божым абліччам, знаходзяцца ў небе. І, напэўна, яны праз свае малітвы просяць Бога аб заступніцтва для нас, для нашых блізкіх, каб мы таксама заставаліся верныя свайму прызначэнню, каб мы святасць у нашым жыцці не ігнаравалі, каб мы таксама былі тымі людзьмі, паводле сённяшняга святого Евангелія, которые застаюцца, як аб чым мы зазначылі, благаслаўлёнымі, шчаслівымі у розных момантах і этапах свайго жыцця. Бог у сваёй прадбачлівасці, браты і сёстры, каб чалавеку лягчэй рэалізоўваліся ў жыцці якіясьці вартасці, каб чалавек змог добра зрэалізаваць сваё пакліканне і прызначэнне, застаўляе нам прыклады святых і благаслаўлёных. Гэта ўсё спрыяе таму, што нам лягчэй рэалізоўваць наше прызначэнне. Мы добра ведаем, што калі перад намі ёсць прыклад, мы ставім перад сабой якісьці цэль у спорце, ці, можа, ў навуцы, ці ў іншых таксама сферах нашага жыцця, то калі мы бачым перад сабой прымер, што гэта ўсё рэальна ўчыніць, тады чалавек мае тую матывацыю большую, тады чалавеку лягчэй гэта ўсё рэалізаваць. Тады ён разумее, што, напэўна, калі іншы мог гэта ўчыніць, то я змагу таксама ўчыніць. Гэта з'яўляецца тым добрым стартам. Пагэтаму святасць, браты і сёстры, яшчэ раз нам праз святых і благаслаўлёных прыпамінаецца, што мы можам і павінны гэтую вартасць асягнуць у сваім жыцці. Браты і сёстры, напэўна, калі зноў жа вяртаючыся да ўспамінаў аб нашых памерлых, мы вельмі часта прыпамінаем іх жыццё. Мы вельмі часта, можа, успамінаем і кажам, што каб цяпер была магчымасць, возможность, то я б сваімі роднымі па-іншаму захоўваўся б, которые адышлі па ўзнагароду да Пана. Я не трываў бы якойсьці абідзе, я не трываў бы якімсьці гневе, я ўмеў бы прабачаць, напэўна. Так хочацца з імі паразмаўляць, выказаць ім слова падзякі. Але, браты і сёстры, мы, як веруючыя людзі, гэтую магчымасць маем. Маем тую магчымасць, што менавіта ў жыцці нашых блізкіх Бог даў нам прыклад таксама, як мы павінны рэалізоўваць тыя ці іншыя вартасці. І найлепшай падзякай, найлепшым перапрашэннем таксама для нашых памерлых будзе тое, што гэтымі добрымі вартасцямі мы будзем жыць у кожным моманце нашага жыцця. Гэта будзе найлепшым, як мы ўжо зазначылі, падзенькаваннем, падзякай для іх і найлепшым пацверджваннем таго, што мы разумеем, што азначае святасць і наколькі важна і патрэбна яна ў нашым штодзённым жыцці. Сёння мы ў асаблівы спосаб просім заступніцтва святых і благаслаўлёных, каб мы усё, чым Бог нас адорвае, да чаго нас запрашае, годна зрэалізавалі і выкарысталі дзеля нашай святасці і дзеля нашага збаўлення. Няхай, браты і сёстры, сённяшняя ўрачыстасць, разважанне Божага Слова, удзел у святых літургіях таксама, удзел у набажэнствах на могілках садзейнічаюць таму, каб мы і надалей, верна выконваючы Божае Слова, змаглі ўзрастаць у веры, надзеі і хрысціянскай міласці. Няхай добры Бог адорвае нас патрэбнымі дарамі і ласкамі, каб мы таксама, дзякуючы гэтаму ўсяму, змаглі асягнуць вечную святасць у небе. Амен. Вызнajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga. Wszystkie rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Przed wszystkimi. Światło ze światłości, Bóg prawdziwy, z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojców, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba. Przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę Ducha Świętego, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. I oczekuję wskrzeszenia umarłych. Radując się chwałą Kościoła, zbawionych i wsparcia orędownictwem świętych i błogosławionych, módlimy się do Boga. Za Kościół powszechny, aby mógł cieszyć się jak największą liczbą świętych, Ciebie prosimy. Za tych, którzy się smucą, aby w swoich strapieniach doznali pocieszenia, Ciebie prosimy. Za pragnących sprawiedliwości, aby przez swoje wysiłki ku dobremu zasłużyli na miano synów Bożych, Ciebie prosimy. Za naszych zmarłych, poleconych w obecnych wypominkach tegorocznych, aby w wiecznym domu Ojca znaleźli miejsce ochłody i wiecznego odpoczynku, Ciebie prosimy. Za nas obecnych na tej mszy świętej, abyśmy, wypełniając wolę Bożą w naszym życiu, stali się godni Chrystusowego błogosławieństwa, Ciebie prosimy. Wszechmogący wieczny Boże, Ty jesteś jedynym źródłem świętości i od Ciebie pochodzi wszelka doskonałość. Prosimy Cię, udziel nam swojej łaski, abyśmy stawali się coraz bardziej podobni do Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący. К нашей całego Kościoła. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie dary, które składamy na cześć wszystkich świętych i wierzymy, że cieszą się oni nieśmiertelnym życiem, spraw, abyśmy doznawali ich pomocy w naszym dążeniu do Ciebie, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. За правду годне то і справедливе, слушне і збавенне, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. Dzisiaj pozwalasz nam czcić Twoje święte miasto, niebieskie Jeruzalem, które jest naszą matką. W nim zgromadzeni nasi bracia i siostry wysławiają Ciebie na wieki. Do Niego spieszymy, pielgrzymując drogą wiary i radując się z chwały wybranych członków Kościoła, których wstawiennictwo i przykład nas umacnia. Dlatego z niezliczoną rzeszą świętych i aniołów wysławiamy Ciebie, jednym głosem wołając: Święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebios Twoich, Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy dzień poświęcony pamięci wszystkich świętych, którzy w życiu doczesnym naśladowali Chrystusa i po śmierci otrzymali udział w Jego chwale. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący, wieczny Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem XIV, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości, prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej ulubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy Нашим винуватцям. На покушение, але нас збав. Выбав нас, Пане, от зла wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z Tobą. Pokój z Tobą. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, niech przyjęcie ciała Twoje wyniosło. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Boże, choć się nie pojmuję, jednak nad wszystko miluję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Ach, żaluję za mą złość, jedyny. Módlmy się. Boże, tylko Ty jesteś święty i Ciebie wielbimy jako jedyne źródło wszystkich zbawionych. Spraw, abyśmy z pomocą Twojej łaski osiągnęli pełnię miłości i od uczty eucharystycznej, która nas podtrzymuje w ziemskiej pielgrzymce, mogli przejść na ucztę w niebieskiej Ojczyźnie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Bóg zapłać wszystkim Wam za dar wspólnej modlitwy. Zaraz będzie wystawienie Najświętszego Sakramentu, litania ku czci wszystkich świętych. Pan Jezus nas pobłogosławi, aby ten dzień przeżywać ku większej Bożej chwale i naszemu własnemu pożytku i uświęceniu. Dzisiaj jeszcze przed nami w naszym kościele msze święte o godzinie 11, 17 i o 18:30. O godzinie 18 wyczytywanie wypominek także, więc serdecznie zapraszamy. O godzinie 13 na кладбище Зосина 1, tak zwanym, będzie msza święta i po mszy świętej także procesja i możliwość poświęcenia pomników. Także serdecznie zapraszamy. A jutro niedziela, wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. Także o godzinie 8:15 wyczytanie wypominek i o godzinie 18:00 i później msze święte, tak jak w każdą niedzielę o 9:00, 11:00, 12:30, 17:00, 18:30, więc serdecznie zapraszamy do wspólnej modlitwy. I teraz będzie wystawienie Najświętszego Sakramentu. O zbawcza hostio. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu Świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święto Panno nad Pannami, Święci Michale, Gabrielu i Rafale, módlcie się za nami, wszyscy święci aniołowie, Święty Abrahamie, Święty Mojżeszu, Święty Eliaszu, Święty Janie Chrzcicielu, Święty Józefie, Święta Anno, wszyscy święci patriarchowie i prorocy, Święci Piotrze i Pawle, Święty Andrzeju, Święci Janie i Jakubie, Święty Tomaszu, Święty Mateuszu, wszyscy święci apostolowie, Święty Łukaszu, Święty Marku, Święty Barnabo, Święta Mario Magdalena, wszyscy święci uczniowie Pańscy, Święty Szczepanie, Święty Ignacy Antiocheński, Święty Polikarpie, Święty Justynie, Święty Cyprianie, Święty Wawrzyńcu, Święty Bonifacy, Święty Wojciechu, Święty Stanisławie, Święty Tomaszu Becket, Święci Janie i Tomaszu z Anglii, Święty Pawle z Japonii, Święty Karolu z Ugandy, Święte Perpetuo i Felicito, Święta Agnieszko, Święta Maria Goretti, wszyscy święci męczennicy Pańscy, Święci Leonie i Grzegorzu, Święty Ambroży, Święty Hieronimie, Święty Augustynie, Święty Atanazy, Święci Bazylii Grzegorzu z Nazjanzu, Święty Janie Chryzostomie, Święty Marcinie, Święty Patryku, Święci Cyrylu i Metody, Święty Karolu Barameuszu, Święty Franciszku Salezy, Święty Antoni Padewski, Święty Benedykcie, Święty Bernardzie, Święci Franciszku i Dominiku, Święty Jacku, Święty Tomaszu z Akwinu, Święty Ignacy z Loyoli, Święty Franciszku Ksawery, Święty Wincenty z Paulo, Święty Janie Mario Vianeju, Święty Janie Bosko, Święto Katarzyna Sieneńska, Święta Tereso z Awili, Święta Różo z Limy, Święty Ludwiku, Święty Kazimierzu, Święta Moniko, Święta Elżbieto Węgierska, Święty Janie Pawle II, wszyscy święci, święty Boże, bądź nam miłościw, wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, od grzechu każdego, od zasadzek szatańskich, od gniewu, nienawiści i wszelkiej złej woli, od śmierci wiecznej, przez Twoje wcielenie, przez Twoje narodzenie, przez Twój chrzest i post święty, przez krzyż i mękę Twoją, przez Twoją śmierć i złożenie do grobu, przez Twoje święte zmartwychwstanie, przez Twoje cudowne w niebo wstąpienie, przez zesłanie Ducha Świętego, przez Twoje przyjście w powtórnej chwale. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Módlimy się, Boże, ucieczko naszej mocy, który jesteś źródłem pobożności, wysłuchaj pokorne modlitwy Kościoła i spraw, abyśmy otrzymali wszystko przez stawiennictwo świętych i błogosławionych, których dzisiaj czcimy. Prosimy Cię o to przez Chrystusa Pana naszego, pod Twoją obronę. Przed tak wielkim sakramentem. Módlimy. Боже наш Ойче, освять наше серце святлым вяры и роспаль огнем милости, abyśmy w duchu i w prawdzie z całym oddaniem wielbili Chrystusa, którego w tym sakramencie czcimy jako naszego Boga i Pana, który żyje i króluje na wieki wieków.